Васіль быкаў жураўліны крык, частка другая. На змярканні з-за лесу напаўзлі шызыя змрочныя хмары. Сваім шчыльным цяжарам яны зусім загрувасцілі неба, затулілі блішчастую шчыліну над касагорам. Стала пагрозліва трывожна і сцюдзёна. Вецер з шалёнай восеньскай лютасцю абтрасаў бярозы над шляхам, церабіў, вымятаў лісцвяны маладняк прысадаў, гнаў цераз чыгунку у шэрую далеч шапатлівыя статкі лісця. Каламутная вада ў лужыне ад напору ветру аж выплёсквалася з дарогі і пырскала на ўзмежак сцюдзёнымі бруднымі кроплямі. Байцы на пераездзе рупна ўляглі ў работу, капалі, дзяўблі, угрызаліся ў сцвярдзелую залеж зямлі. Пшанічны летні па самыя плечы закапаўся ў рудую кучу гліны, далёка навокал акідваючы рассыпастыя камякі, зухавата і весела асталёўваўся разгарачаны свіст. Ён зняў сябе ўсе папругі і вопратку і, застаўшыся ў гімнасцёрцы, спрытна сыпаў з яміны малой пехацінскай лапаткай. У 20 кроках ад яго, таксама над лініяй, час ад часу спыняючыся, адпачываючы і аглядваючыся на сяброў, крыху з меншым стараннем акопваўся Аўсеяў. Ля самай будкі спрактыкавана ладзіў кулямётную пазіцыю старшына Карпенка. На другі бок ад яго старанна дзёўб зямлю расчырванелы потны глечык. Нарыхліўшы жалезіны грунт, хлопец рукамі выкідваў яго, пасля прыгаршчамі выгортваў пясок і зноў дзёбсь. Адзін толькі Фішар без справы. Самотна сядзеў у быльнягу, дзе яго пакінуў старшына. І, тулячы ў рукавы азяблыя рукі, гартаў нейкую кніжку. За гэтым заняткам і ўбачыў яго Карпенка, калі, прыпыніўшы працу, выйшаў з-за старожкі. Старшына быў змораны, заклапочаны і адразу аж прысмыкнуў тварам, убачыўшы бяздзейнасць свайго падначаленага. Вылаяўшыся, ён накінуў на спацелую спіну скарэлы ад гразі шынель і накіраваўся па-над канавай да няўдакі байца. «Ну што, доўга вы будзеце сядзець? Можа, думаеце, што калі няма лапаткі, дык я вас у батальён адпраўлю, у бяспечнае месца?» З выгляду абыякавай да ўсяго, Фішар разгублена заміргаў пад акулярамі блізарукімі вачыма, няспрытна ўзняўся з долу і, заікаючыся з хвалявання, хутка-хутка загаварыў. «Можаце не турбавацца, таварыш камандзір, гэта выключаецца. Я не менш за вас разумею свае абавязкі і зраблю тое, што трэба, без лішніх эксцэсаў. Вось». Крыху здзіўлены і астуджаны нечаканым выпадам гэтага ціхага чалавека, старшына не знайшоў, што сказаць далей, толькі перадражніў. «Іш ты, эксцэсаў!» Яны стаялі так адзін супраць аднаго. Усхваляваны з дрыжачымі рукамі вузкаплечы баец і ўжо супакоены, упэўнены ў сабе каржакаваты ўладарны камандзір. Карпенка, нахмурыўшы калючыя бровы, з хвіліну гадаў, што зрабіць з гэтым няўмекам. А пасля, успомніўшы, што трэба на ноч выставіць які-ніякі дазор, ужо спакайней сказаў: «Вось што, бярыце вінтоўку і марш за мной». Фішар не запытаў, куды, навошта, а з падкрэсленай абыякасцю запіхнуў за пазуху кніжку, уздзеў на плячо вінтоўку з прымкнёным штыхом і, спатыкаючыся, пакорліва пабрыў за старшыной. Карпенка на хаду апранаў у рукавы шынель, аглядаў, як акопваліся астатнія. Мінаючы сваю ячэйку, ён коротка кінуў байцу: «Вазьміш лапатку». Яны выйшлі на пераезд і па заследжанай сотнею ног гразкай дарозе накіраваліся на пагорак з 2 бярозамі. Тым часам паволі цямнела. Неба над лесам зусім счарнела ад хмар, якія шчыльна абкладалі прастор і згусціліся на небасхіле змрочнай суцэльнаю масай. Вецер усё не сціхаў і злосна шкуматаў полы шынялёў, сівернай сцюжай пранікаў за каўнер, у рукавы выпякаў з вачэй сцюдзёныя слёзы. Карпенка крочыў хутка, не вельмі разбіраючы дарогі і не дужа шануючы свае кірзавыя новыя боты,
адзіную адзнаку яго камандзірскай годнасці. Затуляючыся ад ветру каўняром шыняля, у нацягненай на вушы пілотцы за ім шкандыбаў Фішер. Баец зноў набыў свой звычайны абыякавы да ўсяго выгляд і, скіраваўшы позірку загусцелую гразь дарогі, асцерагаўся паварушыць заментаванай, балючай ад скулаў шыяй. У канавах шапацела на ветры лісце, наўкола тапырылася ржышча асірочанага восенню поля. З-за сярэдзіны касагора Карпенка азірнуўся, каб агледзець зводдаль пазіцыю свайго ўзвода, і ўбачыў, што яго падначалены адстаў далёка і ледзьве плёўся, зноў чытаючы на хаду сваю кніжку. Міжвольна падзівіўшыся з гэткай кніжнай цікаўнасці, Карпенка спыніўся і чакаў, пакуль той дагнаў яго. Але Фішер не вельмі спяшаўся, ён так паглыбіўся свой занятак, што не бачыў і старшыну, забыўся, відаць. Куды і навошта ішоў, толькі нешта варушыў сабе вуснамі. Старшына нахмурыўся, але тут яго самога ўзяла цікавасць, і ён не закрычаў, а нецярпліва пераступіў па гразі і строга спытаў: «Што гэта за кніжка ў вас?» Фішер, відаць, яшчэ не забыўшыся на нядаўнюю сварку, стрымана бліснуў акулярамі і адхінуў чорную вокладку. «Біяграфія Чэлліні. А гэта фотаздымак вядомай скульптуры». Карпенка зірнуў на фотаздымак. На чорным фоне стаяў нейкі голы з валасатай галавой чалавек і, пазіраючы ў бок, хмурыў брові. «Давід», — тым часам абвясціў Фішер, — «славутая статуя Мікеланджела». Але Карпенка нічога не зразумеў. Ён яшчэ зірнуў на здымак, акінуў недаверлівым позіркам Фішера і абыякавы да кніжкі ступіў наперад. Трэба было спяшацца, каб завідна выбраць, дзе паставіць сакрэт, і старшыня шпаркім крокам рушыў далей. А Фішер заклапочана ўздыхнуў, расшпіліў процівагазную сумку і ў дадатак да кавалка хлеба, старога аганька і патронаў, якімі была напіхана яго ашчадна, засунуў туды і кніжку. Пасля крыху павесялелы, ужо не адстаючы, ішоў за старшыной. «Вы што, сапраўды які вучоны?» Невядома чаму насцярожыўшыся, ваўкавата запытаў Карпенка. «Ну, вучоны, можа, празмернае вызначэнне для мяне. Я толькі кандыдат мастацтвазнаўства». Карпенка трохі памаўчаў, намагаючыся зразумець штосьці, а пасля неяк прыцішана, быццам баючыся выявіць сваю цікаўнасць, запытаў: «Гэта што, па карцінках спец ці як?» «І па карцінках. Але я галоўным чынам па скульптуры эпохі адраджэння. У прыватнасці спецыялізаваўся па італьянскай скульптуры». Яны выйшлі на пагорак, за якога адкрылася новая, ужо азмрочнай вечарам далі. Поле, лагчына з хмызняком, далёкі ельнік, наперадзе ля дарогі саламяныя стрэхі вёскі. Побач, ля канавы, растросшы на ветры тонкае голле, жалобна шумелі з рудзелым лісцем бярозы. Яны былі тоўстыя і, відаць, дужа старыя, гэтыя спрадвечныя вартавыя шляхоў, спарэпанай ад старасці счарнелай карою, густа абсыпаныя цвёрдымі капытамі нарастаў, з пазабіванымі ў бакі чыгуначнымі кастылямі. Пад бярозай старшына збочыў з дарогі, пераскочыў канаву і, зашастаўшы ботамі па ржышчы, накіраваўся ў поле. «А што ён, гэты голы з гіпсу злеплены, ці як?» — запытаў ён, уступіўшы сваёй нечаканай цікаўнасці. Фішер стрымана, аднымі вуснамі, паблажліва ўсміхнуўся, як да малога, і вытлумачыў: «О, не, гэта 5-метровая фігура Давіда, высечаная з крыцкага мармуру. Наогул гіпс як матэрыял для манументальнай скульптуры ў старажытнасць і ў часы рэнесанса амаль не ўжываўся. Гэта ўжо атрыбут новага часу». Старшына падумаў: «Кажаш, з мармуру? Чым жа ён такую грамадзіну высек? Можа, якой машынай?» «Ну што вы!» — здзівіўся Фішер, сігаючы побач з Карпенкам. «Хіба можна машынай? Толькі рукамі, вядома». «Ого, гэта ж колькі часу трэба было дзяўбсці!» — у сваю чаргу здзівіўся старшына. «2 гады з памочнікамі, вядома».
Трэба сказаць, што ў мастацтве гэта яшчэ невялікі тэрмін, памаўчаўшы, дадаў баец. Рускі мастак Александр Іванов, напрыклад, працаваў над сваёй місіяй амаль 22 гады. Француз Энгр пісаў крыніцу 40 год. Глядзі, ты, відаць, трудна. А ён што такі, што зрабіў гэтага Давіда? Давіда, рупна паправіў Фішер. Ён італьянец, ураджэнец Фларэнцыі. Што, мусалінец? Ды не, ён жыў даўно. Гэта славуты мастак адраджэння, найвялікшы з рускіх, найвялікшы з вялікіх. Яны яшчэ прайшлі далей, Фішер ужо трымаўся побач, і Карпенка скоса разы 2 зірнуў на яго. Худы, з запалымі грудзьмі, у кароткім, падпярэзаным пад хлясцік шынялі, замедаванай шыі і зашчаціненым тварам, баец меў вельмі ніякаваты выгляд. Адны толькі чорныя вочы пад тоўстымі шкельцамі акуляраў цяпер неяк ажылі і свяціліся адбіткам далёкай стрыманай думкі. Старшына падзівіўся тайком з таго, што вось за гэткім несамавітым выглядам хаваецца адукаваны чалавек. Праўда, Карпенка быў упэўнены, што ў ваеннай справе Фішер немнога варты, але ў глыбіні старшыновай душы нешта ўжо расслабла і падабрэла да гэтага байца. Праз 100 крокаў ад дарогі Карпенка спыніўся на ржышчы, паглядзеў у бок вёскі, азірнуўся назад. Пераезд у нізіне ўжо ледзьве шарэў вячэрнім паўмзроку, але адгэтуль яшчэ быў відзён. І старшына падумаў, што месца для сакрэта тут будзе здатнае. Ён прытупнуў абцасам аб мяккую зямлю і, пераходзячы на звычайны свой камандзірскі тон, загадаў: «Вось тут, капай. Ноччу спаць ні-ні. Глядзі і слухай. Пойдуць, страляй». Фішер зняў за пляча вінтоўку і, аберуч узяўшыся за кароткі тронак старшыновай лапаткі, няўмела калупнуў ржышча. «Эх ты, ну хто ж так капае?» — не стрываў старшына. «Давай сюды». Ён выхапіў у байца лапатку і, лёгка ўразаючыся ёю ў рыхлую зямлю нівы, спрытна распрасціраваў адзіночную ячэйку. «Вось, на, так і капай. Ты што, кадравай не служыў?» «Не», — прызнаўся Фішер і першы раз шчыра ўсміхнуўся. «Не давялося». «Яно і відаць. А цяпер вось гора з вамі, з гэтымі». Ён хацеў сказаць вучонымі, але змоўчаў, не жадаючы ўскладваць у гэтае слова свой былы з'едлівы сэнс. Пакуль Фішер не дужа ўмела калупаўся ў зямлі, Карпенка прысеў у ржышча і, тулячыся ад ветру, пачаў скручваць цыгарку. Вецер выдзьмуваў з паперкі тытунёвую пацяруху. Старшына ашчадна прытрымліваў пальцамі і паспешна загортваў яе. Прыцемкі тым часам усё шчыльней атульвалі зямлю. У вачавіткі зацягваўся змрокам пераезд з будкай і паламаным шлагбаумам. Раствараліся ўночы далёкія стрэхі вёскі, толькі па-ранейшаму несціхана і трывожна шумелі ля шляху бярозы. Захінаючы ад ветру трафейную запальніцу, старшына згорбіўся, каб прыкурыць, але раптам яго твар уздрыгнуў і трывожна насцярожыўся. Высунуўшы з каўняра жылістую шыю, Карпенка азірнуўся на пераезд. Фішер таксама ўчуў нешта і, як быў, укленчыўшы на ржышчы, так і здранцвеў у напружанай позе. На ўсходзе, за лесам, што быў за іх пераездам, прыглушаная ветрам, зларадна раскацілася ўдалечыні хуткастрэльная кулямётная чарга. Неўзабаве на яе адгукнулася другая, радзейшая, відаць, з нашага Максіма, а затым слабым далёкім водсветам, парушыўшы вячэрні змрок, загарэлася і пагасла мігатлівая чарада ракет. «Абышлі», — сярдзітай прыкрасцю сказаў старшына і вылаяўся. Ён ускочыў, паўзіраўся ў далёкі сцямнелы краявід і зноў са злосцю, роспаччу і трывогай пацвердзіў: «Абышлі, гады, халера на іх галаву!» І занепакоены, каб там, на пераездзе, чаго не здарылася без яго, Карпенка шпарка пайшоў па ніве ў напрамку да недалёкай дарогі.